На свабоду да афіцыйнага дня незалежнасці лукашэнкаўцы паведамілі пра памілаванне групы гэтак званых экстрэмістаў. Зона вельмі высокай рызыкі, схаваныя рэпрэсіі ў Беларусі. І навошта банкам ведаць пра вашае месцазнаходжанне. Серада 1 ліпеня, 19 гадзіна, аб'ектыў я Валер Руселек, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. У Беларусі памілаваныя 32 чалавекі, у тым ліку 28 асуджаных паводле артыкулаў, якія ўлады лічаць экстрэмісткімі. Адпаведны ўказ сёння падпісаў Лукашенка. Інфармацыя пра гэта з'явілася на ягоным афіцыйным сайце. Тэлеграм-канал, звязаны з прэс-службай Лукашэнкі, паведаміў, што ўсяго да афіцыйнага дня незалежнасці выпусцяць 32 зняволеных, з іх 20 жанчын. Падкрэсліваецца, што рашэнне прынятае, цытата, з прынцыпу гуманізму, канец цытаты. Імёны вызваленых застаюцца невядомыя, як і тое, ці застаюцца гэтыя людзі фізічна за кратамі. Цяпер, паводле праваабаронцаў у Беларусі, 864 палітвязні. Раней дзяржаўныя СМІ сцвярджалі, што лічба недакладная. Гэтак у траўні прапагандыста тэлеканалу УНТ Ігар Тур дэманстраваў спіс са 196 палітвязняў, якія ўжо быццам даўно вызваленыя за кратаў, але баяцца паведаміць пра гэта праваабаронцам, бо могуць атрымаць новы тэрмін. З'явілася адразу два новыя даследаванні, прысвечаныя рэпрэсіям супраць апанентаў рэжыму Лукашэнкі. Праваабарончы цэнтр «Вясна» прэзентаваў выніковы даклад схаванай рэпрэсіі ў Беларусі 2020-2026. А Всесветная арганізацыя супраць катаванняў ізноў аднесла Беларусь да краін з найвышэйшай рызыкай у сваім глобальным індэксе катаванняў. Працягне тэму Ірына Дарафейчук. Палітычныя вязні, жанчыны, прадстаўнікі ЛГБТ-супольнасці і асобы, якія пераследуюцца за нібыты экстрэмізм, зазнаюць збіванні, катаванне электрашокам ці нязручнай позай, сексуальнае прыніжэнні. Гаворыцца ў дакладзе, прысвечаным катаванням. Сітуацыя змяняецца ў горшы бок з кожным годам, пішуць аўтары індексу. Некія заявы, скаргі не разглядаюцца, няма ніякага расследавання, няма ніякай кампенсацыі і прызнання пакут ахвяр. І таксама разглядаецца сітуацыя больш шырока, там закранаецца і агулам сітуацыя з тым, што вельмі вялікі паказчык асоб, якія пазбаўленыя волі. Пацвярджае гэтыя высновы былы палітвязень Яўген Меркес, які адбываў пакаранне ў шклоўскай калоніі, той самай, дзе пры загадкавых абставінах загінуў Вітольд Ашурак. Там часта практыкавалі, напрыклад, чалавеку выносіць пакаранне, вядуць яго ў ШЗА і могуць пры гэтым паралельна яшчэ, умоўна кажучы, кухталёў нейкіх панабіваць. Вось пасля трагічнай смерці Вітольда ад гэтай практыкі адступілі, але вельмі моцна выкруцілі псіхалагічны гвалт, ціск на людзей. А значэнне катавання, замацаванае ў беларускім заканадаўстве, супадае з азначэннем у адпаведнай канвенцыі ААН. Гэта любое наўмыснае дзеянне, якое прычыняе чалавеку пакуты фізічныя ці маральныя. Рэжым жа сёння ў рыторыцы фактычна падрывае абсалютную забарону пакаранняў, гаворыцца ў дакладзе. Памятаем, што заявы Лукашэнкі, прадстаўнікоў дзяржорганаў ў 2020 годзе пра тое, што все гэтыя доказы і дэманстрацыя слідоў збіцця, катаванняў, гэта ўсё неправда. І ў 26 годзе цяпер мы бачым у рыторыцы выкарыстоўваецца пагроза аднаўлення таго гвалту, які адбываўся у 2020 годзе, які адмаўляўся. І гэта ўжо прыклад выкарыстання катаванняў у якасці прапаганды і запаглохвання ўсяго грамадства. Як і прымусовыя пакаяльныя відэа. Як і выпадкі, калі беларусаў, што вяртаюцца з Еўропы, на мяжы прымушаюць распранацца для дагляду. Аповеды пра такія практыкі публікуюць нашыя калегі са старонкі belsat.eu. З таго, што апавялі гэтыя падарожнікі пра сябе, можна зрабіць выснову, што ўсе гэтыя людзі нечым правініліся перад уладамі Беларусі. Кагосьці затрымлівалі ў 2020-м, у кагосьці былі ператрусы, а нехта меў блізкіх са статусам экстрэмістаў. Пра тое, як змянілася беларуская рэпрэсіўная сістэма за апошнія 5 гадоў, гаворыцца і ў новым дакладзе праваабарончага цэнтру «Вясна». Калі спачатку галоўным заданнем уладаў было хуткае здушэнне вулічнай актыўнасці праз масавыя затрыманні і гвалт, то сёння рэпрэсіі сталі больш працяглымі, выбарачнымі і сістэмнымі, і менш публічнымі.
Паводле звестак праваабаронцаў, штогод у Беларусі фіксуюцца каля 5000 новых палітычных крымінальных справаў. І гэта дае рэжыму трымаць краіну ў татальным страху. Ірына Дарафейчук, Белсад. Галоўнакамандуючы збройнымі сіламі ўкраіны Александр Сырскі ў размове з украінскімі журналістамі паведаміў, што 29 чэрвеня на тэрыторыі Беларусі зноўку ўключаўся рэтранслятар, які паводле ўкраінскага боку выкарыстоўваецца для карэкцыі расійскіх удараў. Яны рэтранслятары яшчэ не дэмантаваныя. Учора было ўключэнне аднаго рэтранслятара. Я думаю, што яны больш не будуць іх уключаць. Я думаю, яны ўсведамляюць, што гэтага не трэба рабіць, скажам так. Часам прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі Вадзім Кабанчук выступіў са сцверджаннем, што згаданы рэтрансляторы нібыта ўжо знішчаныя украінскімі дронамі. Варта адзначыць, што незалежнага пацверджання гэтай інфармацыі пакуль што няма. Афіцыйны Кіеў, як і Мінабароны Беларусі, паведамленне пра магчымае фізічнае знішчэнне абсталявання на мяжы на гэтую хвіліну не каментавалі. Прааналізаваць сітуацыю Белсад папрасіў вайскова-палітычнага аглядальніка групы «Інфармацыйны спротыў» Александра Коваленку. Если, конечно же, этот ретранслятор возобновил свою работу, соответственно, он был вполне законной целью. Был он уничтожен, либо он был каким-либо иным образом выведен из работоспособного состояния, на сегодняшний день говорить без официального подтверждения тому рано. Это могут быть совершенно разные методы, скажем так, выведения его из работоспособного состояния. Мы видели множество случаев даже на территории Российской Федерации, когда определенные объекты выводились из функционабельного состояния посредством действий подпольных организаций, которые поддерживают Украину на территории Российской Федерации. У паўднёва-азіяцкім турне Лукашэнкі чарговы прыпынак. Інданезія – адна з найбуйнейшых эканомік рэгіёну з насельніцтвам больш як 250 мільярда чалавек. Гандлёвыя перспектывы відавочныя. Да таго ж таваразварот паміж абедзвюма краінамі расце. Але ці зможа геаграфічна далёкая Беларусь скласці канкурэнцыю ў гандлі з Джакартаю, таму ж Кітаю, высвятляў Алесь Яшченка. Інданезія сустрэла Александра Лукашэнку яшчэ ў паветры. Для суправаджэння ягонага самалёта насустрач вылецелі некалькі знішчальнікаў. А ўжо на зямлі чакала рота ганаровыя варты, народныя танцы і чорны мерседес з надпісам «Беларусь». Неўзабаве перайшлі і да справаў. Белорусские технологии, которые корнями уходят во времена Советского Союза, тоже знает, что это была одна из самых развитых стран мира. Падчас сустрэчы з чальцамі ўраду Інданезіі Лукашенка заклікаў актыўней інвеставаць у Беларусь і не толькі набываць самазвалы ды сельскагаспадарчую тэхніку, але і ствараць прадпрыемствы для іх абслугоўвання. Вы только говорите, что надо. Таваразварот Беларусі з Інданезіяй расце. Калі ў 2023 краіны нагандлявалі на амаль 90 мільёнаў долараў, то ў 2024 на 128 мільёнаў. А летась таваразварот склаў 221 мільён. Але трактароў і самазвалаў у ім толькі невялікая частка. Беларускі экспорт у Інданезію – гэта калійныя ўгнаенні. І гэта галоўны інтарэс Інданезіі ў Беларусі. Там, здаецца, яны складалі 80% ўсяго беларускага экспорту ў гэтую краіну за мінулы год. То бок, мы для іх калійныя ўгнаенні і яшчэ сухое малако. То бок, мы пастаўляем у Інданезію сыравіну. Але ці рэальна значна нарасціць пастаўкі тых жа трактароў ці самазвалаў? Паміж Менскам і Джакартаю напрамкі каля 10 000 кіламетраў. Пры гэтым геаграфічна бліжэйшы да Інданезіі той жа Кітай. Таваразварот паміж гэтымі азіяцкімі краінамі каля 150, але мільярдаў долараў. Беларуская тэхніка, калі гэта не перадавыя савецкія тэхналогіі, то гэта яна як канструктор Лего, яна сабраная з кітайскіх дэталек. Навошта збіраць з кітайскіх дэталек вывезці ў Інданезію, калі можна дзешавей і, я упэўнены, што якасней гэта ўсё можна сабраць у Кітаі і прадаць у Інданезію.
Год таму прэзідэнт Інданезіі Прабово Субьянто па дарозе з Францыі завітаў у Менск. Той візіт быў не абвешчаны, а прэс-служба Субьянто падставаю для спаткання назвала тэму гандлю ўгнаеннямі. Тады ж дамовіліся падпісаць дарожныя мапы аб супрацы на наступныя 5 гадоў. Лукашенко відавочна спрабаваў дагадзіць госцю. До вас только президент Путин здесь дома был. Большое спасибо. И очень-очень давно, еще до его восстановления, Си Цзиньпин с семьей. Поэтому вот 3 таких великих человека вместе с вами здесь у меня были в гостях. У выніку сённяшніх размоваў паводле кіраўніка МЗС Максіма Рыжанкова Менск прапанаваў Джакарце ўвесці бязвізавы рэжым і скразное авіязлучэнне. Назаўтра ж запланаваная сустрэча Лукашэнкі з Прабово Субьянто. Алесь Яшченко, Белсад. Адзенне, абутак і рамонт. Беларусы прапаноўваюць дапамогу пацярпелым ад пажару на вуліцы Леніна ў Менску, які здарыўся ўноч на панядзелак. У соцсетцы Трэц з'яўляюцца дзясяткі адпаведных публікацыяў. Хтосьці прапаноўвае неабходныя рэчы: посуд, рушнікі, пасцельную бялізну. Клінінгавыя кампаніі дапамогу з прыбіраннем, псіхолагі, кансультацыі з пацярпелымі. Ёсць прапановы зрабіць рамонт са зніжкаю. Маркетолагі і камунаркі прапанавалі пасаладзіць горад цукеркамі. Ёсць і тыя, хто хоча купіць згарэлыя кватэры, але такія прапановы выклікаюць абурэнне ў каментарах, як спробы нажыцца на чужой праблеме. Тое, ад чаго нельга адмовіцца. Беларускія банкі пачалі збор звестак пра месцазнаходжанне сваіх кліентаў, афіцыйна дзеля абароны іх рахункаў ад фінансавых махляроў. Інфармацыйная кампанія вялася з месяц, але нязгодных з новымі правіламі бяспекі ўсё адно засталося шмат. Навошта банкам ваша геалакацыя? І якія рызыкі ёсць у выніку для вашай прыватнасці, распавядзе Юлія Цяльпук. Раніцай 1 ліпеня пасля начной паўзы запрацавала абноўленая аплікацыя Прыёрбанку. Версія атрымала абавязковую падтрымку геалакацыі, што праходзіць не без цяжкасцяў і для карыстальнікаў. Пытанняў безліч. Як будзе працаваць новая сістэма, калі чалавек з'ехаў за мяжу ў адпачынак, падарожнічае па некалькіх краінах на працягу 2 тыдняў і выкарыстоўвае там сім-карту іншай краіны замест беларускай сім-карты? Дадатак заблакуе доступ у гэтым выпадку. На жаль, цяпер немагчыма карыстацца дадаткам у будынках, толькі на дварэ. Ускоснага месцазнаходжання недастаткова, а GPS у будынках ловіць дрэнна. Наколькі правамерна пазбаўляць чалавека манібэку па карце з манікам, бо ён не можа націснуць дурной штомесячнай кнопкі праз новыя ўмовы карыстання дадаткам, з якімі ён не згодны. Пры частай змене краінаў, а таксама пры выкарыстанні VPN, высокая рызыка блакавання інтэрнэт-банкінгу. Аднак рашэнне сістэма прыме пасля аналізу дзясяткаў фактараў, якія ўтвараюць ваш лічбавы адбітак. Гэта прылада, сетка, мова, час, у які звычайна ўваходзіце ў аплікацыю, і нават звесткі пра тое, як вы рухаеце пальцам па экране. Нацбанк навязаў іншым банкам рашэнне дадаць геалакацыю ў сервісы. Маўляў, гэта дапаможа змагацца з махлярствам. Если вдруг вы заходите с какого-то другого устройства, незнакомого системе, и еще с другой страны или с какого-то другого города, как правило, это происходит практически параллельно. Условно, вы зашли в Минске и через минуту зашли в Бресте с незнакомого устройства. Конечно, система сразу в красную линию обозначит, и соответствующие службы безопасности банка будут отрабатывать. Людзі ўсё адно не хочуць, каб банкі сачылі за іх перасоўваннем у Беларусі і за мяжой. За весь период нашего использования того или иного сервиса, это может быть 3, 5, 10 лет, то у собирающего институции есть достаточно хороший рисунок нашей жизни. Где мы находимся, где мы ночуем, где мы живем, с кем мы дружим, как часто мы ходим в кафе и так далее. Калі вы не хочаце дзяліцца з банкам звесткамі пра месцы прыбывання, можаце карыстацца банкінгам толькі ў дома на асобным смартфоне або камп'ютары. Адтуль жа заходзьце ў сервісы «Аплаці» і «Аплаці дзецкі», бо і яны сёння ўвялі абавязковы доступ да вашага месцазнаходжання. Я бы еще отметил, что есть такая вещь, как мобильная связь. То есть если пользователь носит свой телефон с включенной сим-картой, он постоянно сообщает свою геолокацию мобильному оператору. То есть единственное отличие, что помимо мобильного оператора к этой информации имеет доступ еще и
допустим, банк, либо любой другой сервис, который требует включенной геолокации. Колькасць асабістых звестак, якімі трэба дзяліцца з лічбавымі сервісамі, расце. У аўтарытарнай Беларусі гэта выклікае асаблівыя асцярогі. Банкі і аператары сувязі абавязаныя падаваць звесткі пра кліентаў дзяржаўным органам на іх запыты. Юлія Цяльпук, Белсат. Шкодных прафесій, за якія можна раней пайсці на пенсію, стала менш. Міністэрства працы і сацыяльнай абароны Беларусі абнавіла спіс працаў, што даюць права на ільготы. Стары пералік дзейнічаў з 2005 года. Цяпер, напрыклад, кабельнік-спайшчык, які працуе са шкодным для здароўя свінцом, не зможа выйсці раней на пенсію. Прычына ў тым, што тэхналогіі змяняюцца, таму чыноўнікі палічылі, што і шкоднасць знізілася. Таксама пазбавілі ільготаў тэлефаністаў міжгародняй сувязі, бо нагрузка на галасавыя звязкі і нервовую сістэму ў іх ужо не тая. Бандажнікаў на гарачых працах і выпарвальнікаў шчолакаў перанеслі са спісу асабліва небяспечных у спіс папросту шкодных. Цікава, што толькі цяпер з пераліку прыбралі прамывальніка катлоў паравозаў, тады як паравозы не ездзяць па беларускай чыгунцы з 80-х гадоў мінулага стагоддзя. Спёка нарэшце пакідае Беларусь, але расслабіцца не атрымаецца. Замест высокай тэмпературы метэаролагі абяцаюць навальніцы і шквалісты вецер. Заўтра спякота затрымаецца толькі на Гомельшчыне. Там паветра прагрэецца да 33 градусаў. На Віцебшчыне пахаладае да 21. Атмасферныя франты прынясуць не толькі халоднае паветра, але і ападкі. На большай частцы краіны пройдуць дажджы з навальніцамі, месцамі моцныя залевы. Магчымы нават град. Незважаючы на гэта, пакуль што сітуацыя застаецца пажаранебяспечнай. Амаль ува ўсіх раёнах Беларусі ўвялі абмежаванні на наведванне лесу, а ў 42 раёнах у лес хадзіць забаронена цалкам. Чэмпіянат свету па футболе, які прымаюць ЗША, Канада і Мексіка, працягвае здзіўляць сенсацыямі і гістарычнымі дасягненнямі. Папросту цяпер за выхад у 1/8 фіналу змагаюцца зборныя Англіі і Дэмакратычнай Рэспублікі Конга. Лік на гэтую хвіліну 1-0 на карысць афрыканскай зборнай. Пераможца гэтай пары сустрэнецца з Мексікай, якая ўжо ўвайшла ў гісторыю турніру. Але пра ўсё па парадку. Слова Руслану Ігнатовічу. Мексіканцы на родных трыбунах упэўнена перамаглі Эквадор 2-0 і ўпершыню з 1986 года выгулялі матч плэй-офф чэмпіянату свету. Акрамя таго, каманда выдала серыю з 4 сухіх перамог на старце мундыялю. Раней такое ўдавалася толькі Бразіліі і Італіі. Не спыняецца і Францыя. Трыкалоры разграмілі Швецыю 3-0 і сталіся першую зборнай у гісторыі чэмпіянатаў свету, якая забіла 3 і больш мячы ў 5 матчах запар. А Кіліян Мбапэ працягвае перапісваць кнігу рэкордаў. Ён аформіў ужо 7-й дубль на мундыялях, забіў 10-й мяч у плэй-офф і абышоў у гэтым паказніку легендарнага бразільца Роналда. Цяпер у француза ўжо 18 галоў на чэмпіянатах свету. Наперадзе толькі Ліёнель Месі з 19. А вось для Нідерландаў турнір завяршыўся расчараваннем. Пасля паразы ад Марока ў серыі пенальці галоўны трэнер Роналд Куман пакінуў сваю пасаду. Памаранчавыя засталіся і без чэмпіянату, і без коуча. Свае дывідэнды прынесла і смелае рашэнне трэнера Нарвегіі Столе Сольбакена. У папярэднім матчы ён даў адпачыць лідарам, за што атрымаў нямала крытыкі. Але ўжо ў плэй-офф свежы Эрлінг Голянд на 86-й хвіліне забіў пераможны мяч у вароты Кот-д'Івуару і вывеў каманду 1/8 фіналу. Агулам зборная Норвегіі выглядае як сапраўдная футбольная дынастыя. Сам Голянд сын былога абаронцы Альфа Інге, які таксама гуляў на чэмпіянаце свету. А побач з ім цэлае пакаленне нашчадкаў Нуса, Эдегор, Сёрля ды іншыя, якія выраслі ў футбольных сем'ях. І пакуль Францыя б'е рэкорды, Мексіка здзіўляе стабільнасцю, Англія працягвае свой матч за выкат у наступную стадыю, галоўная інтрыга гэтага мундыялю толькі пачынаецца. Сёння ўвечары і ўначы нас чакаюць двубой Бельгія-Сенегал і ЗША, Боснія і Герцегавіна. Руслан Ігнатовіч, Белсат.
Ну што ж, у аб'ектыве на сёння гэта ўсё. Болей навінаў у нашых сацыяльных сетках, а таксама на старонцы belsat.eu. Інфармацыйны вечар традыцыйна працягваецца ў студыі Белсат. Рэй, у якой сёння весці будзе мой калега Алесь Залеўскі. Так, дзякуй. Ну, пакуль глядзеў апошні матэрыял Руслана, у мяне іншая інтрыга з'явілася гэтага чэмпіянату. Хто спыніць французаў? Так, Ліонель Мессі, можа, Гішпанія, калі ласка, так. Шановнае гаспадарства, у чаце трансляцыі заклікаю дзяліцца варыянтамі. Задавальненне бы это абмеркаваў, але сённяшняй студыі Белсат мусім таксама абмяркоўваць гарачыя палітычныя тэмы. Напрыклад, што насамрэч адбылося з беларускімі прабачце, не беларускімі, а з рэтрансляторамі ў Беларусі. І ці сапраўды пагроза новай эскалацыі паміж Менскам і Кіевам ужо мінула? Ну і як жа абысці? Лукашенка памілаваў чарговую групу палітвязняў, але ці становіцца рэжым сапраўды мякчэйшым, калі Беларусь адначасова трапляе ў сусветны спіс краін з вельмі высокай рызыкай катаванняў? Пра гэта і не толькі, ўжо праз некалькі хвілін у жывым эфіры. Ну і працягваем нашу традыцыю сапраўдных народных выбараў. Апытанка вашай увазе неўзабаве. Алесь мне, вось пакуль была застаўка, сказаў, што я за ягоны варыянт прагаласаваў. Ну што ж, спадарства, які гэта варыянт, даведаемся пазней. Вы ж, калі глядзіце нас на Ютубе, то, калі ласка, заходзьце, калі для вас гэта бяспечна, і галасуйце ў апытанні. Сёння разбіраемся, ці скончылася уся гэтая гісторыя з рэтрансляторамі. Уласна, ёсць варыянты, што так, бо яны не працуюць, ці то яны былі знішчаныя, ці то яны былі адключаныя. Ёсць варыянт, што не, бо могуць ізноў працаваць, ці калі знішчаныя новыя паставяць, ці калі выключаныя іх зноў включыць. То бок, па руках-то людзям не далі, хто это там вот шкодзіў. Ну, вось зараз высветлім гэта. І яшчэ варыянт, канешне, дарэчы, пакуль што за яго ніхто не галасаваў, то бок это не наш з табой варыянт. Варыянт мне ўсё роўна, калі ласка, гаспадарства, галасуйце. Так, ну цяжка, каб тут было ўсё роўна, бо гэта бяспека для беларусаў і гэта пагроза ўцягнення нашай вайны, таксама у нашай краіны у вайну, ўжо такую фактычную вайну, не дай бог. Таму і сочым, вось, бо пакуль усе спрабуюць зразумець, чым скончылася апошняя эскалацыя паміж Менскам і Кіевам, так, гэта гісторыя з рэтрансляторамі, з'яўляюцца новыя заявы пра гэтае абсталяванне. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Вадзім Кабальчук сцвярджае, што украінскія дроны іх ужо знішчылі. Ну і ў той самы час галоўнакамандуючы ўзброенымі сіламі Украіны Александр Сырскі заяўляе, адзін з рэтранслятораў нядаўна яшчэ працаваў, але больш яго ўжо не ўключаць. Што насамрэч адбываецца і ці мінула пагроза новай эскалацыі? Паводле Вадзіма Кабальчука, рэтрансляторы, якія выкарыстоўваліся для навядзення расійскіх беспілотнікаў, былі фізічна знішчаныя украінскімі дронамі. Хаця перад гэтым нібыта Зеленскі заяўляў, што яны былі адключаны, так, з беларускага боку. Вось, аднак галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі сцвярджае, адзін з іх яшчэ фіксавалі некалькі дзён таму, працуючы. Але на ягоную думку беларускі бок ужо не наважыцца выкарыстоўваць гэтай інфраструктуры. Пры гэтым у Кіеве не выключаюць, што Расія па-ранейшаму разглядае сцэнар новага наступу з беларускай тэрыторыі. Праўда, цяпер найбольш імаверным лічаць удар беспасярэдне з Бранскай вобласці Расіі без непасрэднага ўцягвання Беларусі ў баявыя дзеянні. Ну і сам Вадзім Кабальчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў пытаннях абароны і нацыянальнай бяспецы, з намі цяпер знаходзіцца на відэасувязі. Вадзім, вечар добры. Добрый вечар. Добрый вечар. Нарабілі вы шуму сваёй заявай, і, здаецца, ўжо так все ціха, спакойна было. Лукашенко паехаў, Зеленскі сказаў, што рэтрансляторы не працуюць, нібыта ўжо эскалацыя повод для яе мінуў. Сырскі, так, учора заявіў пра тое, што нібыта зноў включыўся нейкі рэтранслятар, але ўжо больш не включаць беларускія ўлады, заінтрыгаваў. Ну, а вы позна ўвечары ўжо выдалі інфармацыю, што нібыта гэты рэтранслятар быў знішчаны дронам. Ну, я так разумею, крыніца ў вас блізка каля Сырскага, раз такую інфармацыю можаце заявіць.
Для наших глядачів і слухачів відкрою, може, таємницю, що 90% інформації в сучасному світі береться просто з очинених криниць. Достатково включити критичний аналіз і картина вимальовується. Я можу вам хронологічно потлумачити, чому я прийшов до таких висновок. Пам'ятаєте, перша заява в паблік президента Зеленського про те, що кілька разів була спроба комунікації з режимом Мінська по зачинених каналах, каб вони спинили працю гэтых ретрансляторів. Реакції не було. Тоді президент Зеленський виходить в паблік і каже, що ми самі вирішимо гэту проблему, коли там праз тиждень і вона не буде вирішена. 24 червня президент Зеленський вийшов знову по гэтай теме в паблік і сказав, що по інформації українського боку з 22 червня гэты ретранслятори не працюють. Гаворка йшла про 4 ретранслятора. Гомельська і Брестська область. Буквально на наступний день, 25 червня, на територію України з території Білорусі залітає 5 шахедів, які йдуть в район Коростеня. Які там склався далі льос гэтых шахедів, мені докладно невідомо, можливо, їх збили українці, але я допускаю, що вони супроводжали знову працею гэтых ретрансляторів, які їх наводили. Відповідно, в інтерв'ю 29 червня главнокомандуючий Збройних сил генерал Сирський каже про те, що проблема з ретрансляторами ще до кінця не вирішена, тому що на совість виходить ще один ретранслятор. Говорка йде вже не про 4, а про 1. Я роблю виснову, що після зальоту шахедів 25 червня був нанесений удар, і ці ретранслятори були знищені. 3 штуки. Після інтерв'ю Сирського 29 червня був нанесений ще один удар, і був знищений опошній ретранслятор. Подстав не довіряти словам президента України і словам главнокомандуючого Збройних сил України у мене нема, тому що на сьогоднішній час Україна розполагає всіми сродками і силами, як кропково зробити таку операцію. Спадар Вадзім, калі браць пад увагу вашу версію, што яна праўдзівая, атрымліваецца, што нараджаецца першыя 2 пытання. Па-першае, чаму пра гэта маўчыць беларускі бок? Чаму пра гэта маўчыць украінскі бок? Так, ну, толькі намякае, так, у выглядзе Сырскага, які кажа, што больш ужо не будуць працаваць, так? Чаму так адбываецца? Давайте подумаем, а кому на корысть будет такая информация, как бы ее зараз подсвечивать. И она на корысть будет только Российской Федерации, якая имкнется втягнуть Беларусь, белорусский режим в черговую фазу эскалации. А включал тогда ретрансляторы кто? Спадар Вадим, а включал тогда назад это ретрансляторы кто? Россия, Лукашенко? Значит, Лукашенко не слухаюць. Раз Лукашенко даў загад, каб это ретрансляторы не працавалі, пасля пра іх украінцы ударили, пасля зноў яны включиліся. Я допускаю, что эти ретрансляторы наогул находятся под контролем войсковослужбовцев Российской Федерации на территории Беларуси, которые расположены. И тому цалком магчыма, что яны распоряджались, калі их включать, калі выключать. Так, яны хутчэй за все выкарыстоўвалі беларускую інфраструктуру, яны былі усталёваны на мачтах сотовой сувязі. Тому, каб збіць іх, знішчыць, не трэба выкарыстоўваць ні артылерыю, ні нейкія іншыя там засобы. Там просто это кропкавая аперацыя, подлетае кірованы дрон і в онлайн-режиме збівае гэта абсталяванне. То апошняе пытанне, і все, і Валера, табе перадам, каб ужо закрыць эту тэму. Ці можам вот такім чынам мы сказаць, што гісторыя з рэтрансляторамі у дачыненнях паміж Кіевам і Менскам, яна пастаўлена кропка. Няхай там Лукашенко разумеў, што украінцы могуць бомбануць дронамі па гэтых рэтрансляторах, ён будзе маўчаць, прапаганда, як мы бачым цяпер, таксама маўчыць. Украіна, як вы кажаце, не зацікаўлена ў тым, каб яшчэ і Беларусь так вцягвалася у гэтую вайну, у тым ліку, таму яна маўчыць, толькі намекая, ці вы еще допускаете некий виток эскалации? Ну, мы же говорим только про 4 ретранслятора. Не факт, что их там может быть больше, и не факт, что их там не змонтуют снова. Чи на местах этих пошкодженных, чи уже в інших местах. Тому я бы не ставил кропку в этой истории. На самой справе мы балансуем каля червоной межи. И я маю на увазі и Беларусь, и Украина. Ситуация вельми небезпечна. Дзеля чаго яны балансуюць? Варта это гульня такая небяспечная?
Но гэта не дзеля чаго, гэта наступствы. Гэта наступствы палітыкі Лукашэнкі за 32 гады і наступствы прыняцця яго рашэння ў падтрымку агрэсіўнай вайны з 22 году. Гэта сітуацыя не ўзнікла за апошнія 2 тыдні. Вадим, паслухайце, вось нашы гледачы ў прыватнасці пішуць пра тое, што уключаць, выключаць это ретранслятары, даўно пора выключаць самога ўжо Лукашэнку. Вось на вашу думку, наколькі магчымае гэткае развязанне праблемы, ну, скажем так, праблемы ретранслятараў з тэрыторыі Беларусі, калі выключыць тых, хто гэтыя ретранслятары выключае, уключае. І тут не важна, ці это Лукашенко, ці гэта расійскія вайскоўцы, якія там знаходзяцца. Ну, дрону ж не так важна, каго выключаць. Гэта вы нацякаеце на мем вядомы, што галоўны ретранслятар... Гэта я рэагую на каментары нашых гледачоў. Так, сапраўды, галоўным ретранслятарам з'яўляецца Лукашенко, ретранслятарам ідэі рускага свету і этой саюзнай дзяржавы. Но справа тым, што калі гаварыць сур'ёзна, то в Украіне выдатна разумеюць, хто ажыццяўляе эфектыўны кантроль над тэрыторыяй Беларусі. Каго зараз, чым загадам падпарадкоўваюцца сілавыя структуры. Гэта самапрагалошаны так званы прэзідэнт Лукашенко. Калі ўявім сабе сітуацыю, што заўтра яго не стала, што далей? Хутчэй за ўсё, кантроль над Беларусю возьмуць прарасійскія сілы ці самі наўпрост расіяне. Ну хіба это да вас пытанне, што далей, бо вы в кабінеце такую функцыю займаеце, як абароны і нацыянальнай бяспекі. Так, менавіта таму у галоўнага ретранслятара яшчэ і застаецца маленькае поле для манёвру. І мы бачым, што ён стараецца выкарыстаць яго напоўна. Яго вот эти ваяжы зараз, то Путіну, то в Кітай, таемныя перамовы з амерыканцамі, таемныя перамовы з Украінай. Нічога не спыняецца. Вадим, у гэткай сітуацыі ці можам мы хаця б тэарэтычна дапускаць магчымасць нейкага, ну хай сабе і не вельмі афіцыйнага хаўрусу паміж цяперашнім Менскам і Кіевам, ну, скажем так, хаўрусу супраць Масквы. Хай афіцыйна там Лукашенко далей цалуецца на Валдае з Пуціным, але, ну, ретранслятары будуць выключацца, скажем так. Магчымы такі хаўрус? Дзеля нават ягонага самазахавання, скажем так. Ну і фактура ёсць пад гэта. Паводле Павла Латушкі, нібыта Лукашенко сустракаўся з кіраўніком украінскім веткі, з спадаром Івашченкам. Так, пакуль в Беларусь не введена значная группировка российских войск, гэта поле для маневра у Лукашенко застаецца. Я маю на увазе маневр а-ля Маннергейма 1944 года, калі Фінляндія змянила бакі конфликта. Пошел в отставку президент Финляндии, який подписывал угоду с гитлеровской Немеччиной на поставки зброи и на союзнические отношения. Его место занимает Маннергейм и подписывая сепаратный мир с СССР и починая войну со своим недавним союзником нацистской Немеччиной в Лапландии. Такий подход потребує державницької мудрості, ну і, безумовно, політичної волі моцної. Адкрытае пытанне, ці ёсць гэта ў Лукашэнкі, між тым таксама адкрытае пытанне, а што рабіць ва ўсёй гэтай сітуацыі дэмакратычным сілам, якія ў тым ліку прадстаўляеце вы? Не секрет, что белорусский объединенный переходный кабинет уже звертался до, скажем так, эффективных менеджеров, которые осуществляют контроль на территории Беларуси, об тем, как распочать диалог выходу с кризиса, диалог по национальному замирению. Мы лічим это самый конструктивный и, скажем так, безгвалтовный шлях. Бо иначе альтернатива у нас, что Беларусь рано ці поздно будет втягнута в черговую эскалацию и перетвориться в поле боя. Ці была нейкая реакция? На поле режиму. Вадим, ці была нейкая реакция с того боку? Скажу зараз осторожно. Публічная реакция ускосная была, и она была негативная, але канал коммуникации не зачинены. Спадар Вадим, яшчэ пару хвілін. Былі рэтрансляторы, але ёсць яшчэ і НПЗ беларускія, которые працуюць цяпер
не толькі для жыхароў Масквы і Петербурга, якія стаяць у чэргах на аўтазапраўках, але і для расійскай арміі. Так, не ведаем там в працэнтах, но але, безумоўна, это можа мець месца. Адпаведна, і тая ж самая легальная мэта для войскаў ЗСУ, як і тыя ж самыя рэтрансляторы. Зеленскі пра гэта казаў. Ці НПЗ ўсцяж ёсць, скажем так, у поле зроку так, Киева, і ў якім выпадку Киев будзе гатовы дзейнічаць рашуча? Так? Ну, зноў-таки мы вяртаемся до того, что мы балансуем на межы. Так, президент України узгадав і НПЗ, і іншою підприємства військово-промислового комплексу, які працюють в інтересах Російської Федерації. Но на сьогоднішній час ми ведаємо, з коротким плечом логістики поставляється паливо для Росії, в тим ліку для групіровки, яка воює в Україні. І українці полюють за гэтымі цягніками, які виходять з Мозырского комбіната, і їх намагаються знищити в Брянській області. Ну тут, розумієте, логічно діяння, навошта полювати за стрелами, як легче забити лучника, яких випускає. І коли ситуація подається до критичної межі, українці шмат разів про це казали, Мозырский МПЗ – це перша мета. Вадим, ну мы говорили про галоўнага ретранслятора расійскага ў Беларусі, і вось тут про лучника. Паслухайце, а ёсць жа яшчэ адзін варыянт, які здаецца, ну такі нашым і вашым, і нема удараў па Беларусі, і праблема развязваецца з працай беларускіх НПЗ на Россию. Это удары, скажем, по унечы, уласна по нафтопроводах, по этих галинах, которые идут на территории России у памежжа з Беларусью. Ці імаверны вот такі сцэнар, на вашу думку? На сегодняшний час у Украины есть все силы и сродки, как фактично почать операцию по изоляции режима Лукашенко от Российской Федерации. Але ми бачимо, наприклад, на прикладі Крима, що зараз намагання скеровані в той бок. Ну, одночасово Україна ще проводить удари в глибину самої Російської Федерації на одлеглості вже більше 1000 кілометрів. Я думаю, що військово-політичне керівництво України докладно ведає свої можливості, і воно їх примінить, скажімо, в відповідності з умовами, які складаються там в військово-політичному розкладі в регіоні. Спадар Вадим, ну, хотел бы только удакладніць, вось толькі што акурат уже з'явілася відэа, што украінскі люты даляцеў до Омска. Так, ну, еще уже есть відэа з Омска, еще не ведаем, ці даляцеў до НПЗ конкретно, але ўжо 2500 километров. Это самые далёкія такія пакуль што залёт. Апошняе пытанне, напэўна, яшчэ адна навіна гэтага дня. Лукашенко памілаваў каля 3 десяткаў палітвязню, прынамсі падпісаў указ аб памілаванні. Вось на ваш погляд, што гэта такое, асобны гуманітарны жэст, працяг перамоваў з ЗША, ці гэта сапраўды вось это 3 ліпеня, з гэтай нагоды Дзень незалежнасці, так, амністыя летась, падчас такую амністыю патрапіла 16 асобаў, сёння 32, ну вось удвая больш. Як вы ацэньваеце сённяшнюю падзею? Я мяркую, что это может быть все из того, что вы только что перелечили. Одночасово. И он как бы хочет забить несколько зайцев. Ну, на жаль, мы ведаем, что репрессии не спиняются. Они набирают новых людей. Вот, по моей информации, зараз вельми шмат людей знаходятся в СИЗО Беларуси по справе Гаюна. И открыты тысячи криминальных справ по справе Гаюна. Под знаком питання, ці не робят они просто ротацию в тюрьмах, коли вызволяют політв'язнів, у яких там амаль підійшов термін, а на його місце додають наступного. Ми в АПК кажемо, потрібне кардинальне спинення репресій, бо інакше це не вирішається ситуація. І вони, закон, що дійшло в Білорусі, вони можуть любого громадянина Білорусі зараз притягувати до відказності, садити в тюрму по політичному артикулу. Я думаю, хіба што по-любому так артыкул можна садзіць, бо ніякіх наступстваў наступстваў ад гэтага не будзе. Дзякуй вялікі за размову, Вадим Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальнай бяспецы, быў з намі на відэасувязі.
Так, ну і власна так, да нашай тэмы, што мы на чым скончылі з Вадзімам. Сёння Лукашенко падпісаў указ аб памілаванні яшчэ некалькіх дзесяткаў палітычных вязняў. Імёны вязняў пакуль невядомыя, але навіна ўжо выклікала дыскусію, ну, прынамсі ў нашай тут студыі, ці азначае гэта, што рэжым сапраўды робіцца мякчэйшым. Ну, бо пакуль Мінск шукае паразумення з суседзьмі, у краіне праваабаронцы працягваюць фіксаваць катаванні, прыніжэнні і новыя формы рэпрэсіяў. Так, апошнім часам беларусы ўсё часцей паведамляюць пра прыніжальныя асабістыя агляды на мяжы. Людзей, якія раней траплялі ў поле зроку сілавікоў, прымушаюць распранацца амаль дагала пад выглядам мытнага кантролю. Праваабаронцы называюць гэта яшчэ адной формай палітычнага ціску. На гэтым тле Беларусь трапіла ў групу краінаў з вельмі высокай рызыкай катаванняў у новым глобальным індексе Усесветнай арганізацыі супраць катаванняў. А беларускія праваабаронцы з вясны адзначаюць, рэпрэсіі нікуды не зніклі. Яны папросту сталіся менш прыкметныя. Замест масавых затрыманняў сталы ціск, страх і кантроль, якія працягваюць выціскаць людзей з краіны. Павел Сапелка, вядомы беларускі юрыст, праваабарончы цэнтр «Вясна». З намі на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Павел. Добрый вечар. Добрый вечар. Пачнем, натуральна, ад памілавання, ад гэтага указа, ад гэтага паведамлення сёння прэс-службы Лукашэнкі. Што нам пра яго вядома, што вам пра яго вядома, ці штосьці больш ад таго, што вось гэтых скупых дадзеных пра 32 асобы. Хто гэтыя людзі? Ці яны ўжо выйшлі на волю? Ну, па-першае, я б адзначыў, што гэта не 32 чалавекі, а 28, якія па меркаванні ўладаў здзейснілі злачынства экстрэмісцкага характару. То бок, акрамя тых, хто быў асуджаны па палітычных матывах, было вызвалена яшчэ некалькі чалавек, якія былі асуджаны па іншым крымінальным артыкулам. І нам зараз, ну, прынамсі мне невядомыя імёны, таму што гэта звычайна не так хутка адбываецца. Мы, безумоўна, будзем ведаць большасць ці, ну, хутчэй за ўсё, большасць усіх тых, хто будзе вызвалены, але не сёння. Вось, калі казаць пра сам факт гэтага вызвалення, летась таксама прымеркаваная да 3 ліпеня была амністыя 16 асобаў, сёння 32, так, там не ўсе з экстрэмісцкімі артыкуламі. Гэта пра нешта сведчыць, так, бо таксама мы маем, ну, летась было больш за 1000 палітвязняў, 2 гады таму амаль у 2 разы больш, чым сёння, так, ну а сёння там 862, здаецца. Вясна падае спіс. Разам з тым, да, вось пра тую ратацыю, якую казаў Вадзім Кабанчук, папярэдні суразмоўца, што вось 28 сёння вызвалілі, але я паглядзеў, што ўчора, якраз учора Вясна прызнала новымі палітвязнямі 12 чалавек. Як бы працэс рэпрэсій мы бачым ідзе, але лічбы малеюць. Ці можам мы таксама і зрабіць з гэтага выснову, што і рэпрэсіі патрошкі, але сцішаюцца ў Беларусі? Ну, гэта, уласна, пра тое, што мы пісалі ў нашай справаздачы пра схаваныя рэпрэсіі. Калі мы не бачым рэпрэсій, гэта, на жаль, не азначае, што іх няма. І мы прыблізна ведаем той узровень рэпрэсій, які зараз існуе ў Беларусі, і прыблізна са спазненнем ведаем колькасць чалавек, якія былі пазбаўлены волі па палітычных матывах і таксама адсуджаны к іншым пакаранням. Але, ну, вось параўноўваць там 16 ці 28 я б не стаў, таму што калі мы вернемся ў 24 год, то а менавіта ў 24 годзе пачаліся вось гэтыя вызваленні па амністыі палітычных палітзняволеных, і тады было некалькі актаў вызвалення, яны там праз колькі часу адна група за другой вызваляліся, таму тое, што адбываецца зараз, гэта не тое, што можа сведчыць пра нейкае змякчэнне.
колькасць палізняволеных значна зменшылася у звязку з тымі працэсамі, якія адбываліся з дапамогай амерыканскай і еўрапейскай дыпламатыі, калі сотнямі вызвалялі палізняволеных з калоній, але ж гэта таксама не тое, што вось проста кажа нам пра тое, што рэпрэсіі змякчаюцца. Не, становіцца менш палізняволеных, але іх зараз прыблізна столькі, сколько было напрыканцы 21 года, когда мы казалі пра максімальны ўзровень ціску, рэпрэсій і нават пра крытычны жахлівы стан з правамі чалавека ў Беларусі. Мы па-ранейшаму кажам, што стан крытычны, жахлівы, але параўноўваць там 850, 860 ці 1500, ну, можна, але гэта не сведчыць пра паляпшэнне сітуацыі з правамі чалавека. Павел, паслухайце, а вось схаваныя рэпрэсіі, яны чаму ўвогуле маюць месца? Таму што вось гэтыя рэпрэсіі лепш навучыліся хаваць улады, альбо найперш все-таки таму што улады выціснулі, разграмілі праваабарончую супольнасць унутры краіны, і за мяжы гэта нашмат цяжэй адсочваць, фіксаваць, як бы вы ацанілі? Ну, па-першае, у уладаў зараз ёсць такі запыт на паляпшэнне знешняга выгляду рэжыму, і гэта факт. Мы бачым шмат высілкаў, якія робяць і рэжым, і яго памагатыя для таго, каб падкрэсліць гэтую памылковую, на мой погляд, канцэпцыю аб таком больш лагодным рэжыме, у які пераўтварыўся той рэжым, які там сотнямі, тысячамі збіваў людзей на вуліцах Мінска. Так, зараз людзей не збіваюць сотнямі і тысячамі на вуліцах Мінска, але іх па-ранейшаму катуюць у турмах, іх па-ранейшаму выціскаюць з краіны, і іх імёнамі па-ранейшаму напаўняюць розныя перачні, спісы, якія ў далейшым будуць асновай для далейшых рэпрэсій. Мы бачым, што калі я вось проста сёння глядзеў па колькасці тых імёнаў, якія ўнесены ў перачань ліц, якія датычны да экстрэмісцкай дзейнасці, то там, ведаеце, такі раскід лічбаў невялікі, там ад 100 до 115 штомесяц апошнія 4 гады. То бок практычна ўсё на тым жа узроўні, але час ад часу нешта змяняецца. Што тычыцца магчымасцей праваабаронцаў, ну так, калі мы высунуты з краіны, калі мы аб'яўлены па-за законам, калі па-за законам кожны з тых, хто звяртаецца да нас па любым пытанні, то, ну, безумоўна, мы менш ведаем, чым ведалі раней, калі мы сядзелі ў цэнтры Мінска. І тады, калі працавалі там некаторыя дасягненні элементаў празрыстасці судовай сістэмы і гэтак далей. Зараз мы карыстаемся такімі аскепкамі элементаў гэтай празрыстасці і глядзім вось толькі на тое, што да нас даходзіць ад адважных беларусаў і ад уладаў, калі тыя напаўняюць свае гэтыя спісы, перачні і пералікі. Так, ну, вось вы кажаце, што рэпрэсіі ў нас цяпер схаваныя, так, і ціхія, так, ну і беларусы таксама ўнутры краіны маюць жыць, правільна, неяк адаптавацца да гэтых новых умоў, дапасоўвацца. І таксама кажаце пра катаванні, якія працягваюцца, і вось тут мы паведамляем так пра гэты рэйтынг сумны, які ўвайшла ў Беларусь, што з найбольшай рызыкай
катаванняў і апошняй публікацыі на нашай старонцы. Паглядзіце, як прыніжаюць беларусаў цяпер на мяжы, распранаючы іх амаль дагала. Я да чаго, што калі рэпрэсіі, умоўна кажучы, там не да законаў перыяд, Александр Лукашенко там можа сказаць пракурору, ну окей, цяпер няхай будзе да законаў больш, так, і там менш будуць судзіць па гэтым артыкулах, там рэпрэсійным і гэтак далей. Але катаванні так проста не выключыш, таму што гэтае катаванне, это не чалавечае стаўленне з боку прадстаўнікоў дзяржаўных органаў да беларусаў, да насельніцтва, да грамадзянаў. Яно за гэтыя гады, ну, яно можа ўжо стацца пэўнай часткай культуры карпаратыўнай гэтай дзяржавы, так, культуры грамадства, жыць пад катаваннямі. І вось як гэта спыніць, як нам выходзіць, так, з гэтай гісторыі у будучыні, вось это мне найбольшыя, шчыра кажучы, апасенні, як выходзіць, як ставіць кропку, ці гэта маюць быць працэсы, ці гэта маюць быць нацыянальныя тлумачэнні, што ёсць катаванні і што нельга так ставіцца да людзей. Як вы бачыце вось перспектыву нашу выхада вось з гэтых катаванняў, што беларусы адзін аднаго катуюць ужо гадамі? Ну, бачыце, гэта такая вельмі сур'ёзная праблема, якая не была вырашана ніколі за апошні час у Беларусі. Нават тады, калі у Беларусі было такое... Быў такі ціхі перыяд да 2020 года, калі мы там бачылі толькі адзінкавыя праявы катаванняў ці жорсткага абыходжання, мы, я маю на ўвазе праваабаронцаў, заўсёды казалі, што становішча вельмі крытычна уразлівае, таму што не хапае аніводнага элемента з тых, што робяць чалавека абароненым. То бок няма ніякіх сур'ёзных механізмаў, якія бы абаранялі чалавека ад праяваў гэтых катаванняў ці жорсткага абыходжання. І 2020 год это добра паказаў, таму што ў адзін дзень практычна краіна пераўтварылася ў пытачны лагер. І так, безумоўна, ламаць не строіць, як кажуць, але выбудаваць новыя погляды на недапушчальнасць катаванняў будзе значна цяжэй, чым зараз даць вось гэтую каманду лупіць, пытаць, біць. Вы кажаце пра сітуацыі з распрананнем, такім зневажальным абыходжаннем, якія, безумоўна, робяцца не ў мэтах агляду, а ў тым ліку і ў мэтах прыніжэння, але мы, на жаль, нават сёння чуем пра такія класічныя, я бы так сказаў, катавання, якія адбываюцца ў кабінетах спецслужбаў. Таму з гэтым у нас усё вельмі кепска, і як гэта выправіць, ну, толькі праз вельмі грунтоўныя рэформы і праз прыцягненне віноўных да адказнасці. Таму што без прыцягнення да адказнасці вось гэтая сітуацыя ніколі не зрушыцца з таго месца, на которым яна зараз. Павел, я прачытаў яшчэ сёння пра тое, што Беларусь называюць сёння краінай з найбольшай колькасцю палітвязняў на душу насельніцтва. Вось я хацеў перапытаць у вас, наколькі атрымліваецца дагрукацца беларускім праваабаронцам да міжнароднай супольнасці, наколькі сітуацыя ў Беларусі, она карэлюецца з універсаліямі праваабарончай супольнасці, таму што ведаем, што прынамсі раней былі такія выпадкі, дзе было непаразуменне, скажем так, калі, напрыклад, Мікалай Аўтуховіч відавочна пераследаваны палітычна шмат гадоў і пасаджаны таксама за палітыку. Ён далёка не ўсімі праваабаронцамі прызнаваўся палітычным зняволеным з-за таго, што ён абраў гвалтоўны спосаб супраціву гэтай дыктатуры. На сённяшні дзень ці ёсць такое паняцце ў міжнароднай супольнасці праваабарончай, нейкая беларуская спецыфіка, альбо
няма нейкай спецыфікі, таму што зло ёсць зло па ўсіх краінах, і падобныя кейсы, падобныя гісторыі ёсць і ў іншых краінах, і тлумачыць штосьці надзвычайна не даводзіцца. Ну, правы чалавека гэта вельмі універсальная рэч, і мы настойваем нават на тым, што правы чалавека ў Беларусі і правы чалавека там, ва Францыі і ў Нігерыі гэта адно і тое ж. То бок няма розных стандартаў. Стандарты заўсёды адзіныя. І менавіта таму правы чалавека гэта такі універсальная такая мова, на якой добра мы разумеем друг друга, нават калі я з Беларусі, з Еўропы, а мой суразмоўца з Южнай Амерыкі ці з Афрыкі. Вось. І нас добра разумеюць і у ААН, і у ОБСЕ. І калі мы кажам, што у Беларусі больш за ўсіх колькасць палізняволеных на душу насельніцтва, гэта ў тым ліку і вынік нашай працы праваабаронцаў і працы ўсіх людзей, якія нам дапамагаюць, і мы робім гэта бачным. Таму што я вось вельмі сумняюся, што ўсё добра з правамі чалавека ў Кітаі, вельмі сумняюся, што ўсё добра з правамі чалавека ў Туркменістане і нават у Азербайджане. Але тыя умовы, у якіх працуюць там праваабаронцы, у тыя умовы, якія пастаўлены людзі, прывялі да таго, што іх пакуты, іх прыніжэнне, іх катаванне і іх палітычна матываваных пераслед часам, а часам і заўсёды, калі мы кажам пра Туркменістан, напрыклад. Для нас ён застаецца нейкай невядомай зямлёй. Вось, таму, паўтаруся, гэта наша дасягненне і дасягненне беларусаў, што мы вось так салідарна і трымаючыся адзін другога распавядаем о сваёй бядзе навокал. Калі мы часам не разумеем друг друга, ну, гэта такі панятны момент. Так, дзякуй вам вялікі за вашу працу, за тое, што знайшлі сёння час для нашай размовы, але мусім сканчаць. Застаецца літаральна яшчэ не шмат часу, а яшчэ шмат хацелі бы расказаць аўдыторыі. Дзякуй вялікі вам за размову. Юрыст з праваабарончага цэнтру «Вясна» быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошнія падзеі вакол рэпрэсій у Беларусі. Павел Сапелка. Так, ну... Пераходзім да нашай любімай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім разам з нашымі калегамі з Бэгамедыя. Пачынаем ад цэнтральнай Беларусі, таму маладзечна. Новы цікавы пешаходны пераход, які нечакана стаўся тэмаю для гарачых спрэчак. Там зверху звычайныя зебры, яркая светлавая праекцыя, якая павінна зрабіць пераход бяспечнейшым. Але шмат якія кіроўцы і жыхары кажуць, эфект атрымаўся адваротны. Святло не дапамагае, а толькі адцягвае увагу. Ну, давайте паглядзім, як ён выглядае. Незвычайная падсветка з'явілася на вуліцы Францішка Скарыны. Дзякуй Геннадзю Карпенка, першаму мэру пачатку 90-х, які зрабіў магчымым назвы дэмакратычныя у гэтым горадзе. Увечары у гэтым дэмакратычным калісьці горадзе дарогу асвятляе праекцыю ў выглядзе сеткі з квадратаў і лічбаў. Паводле аўтаркі відэа, кіроўцам праз такую колькасць святла складаней заўважыць пешаходаў. Асабліва ў цемры. У соцсетках адны называюць праект марнаваннем бюджэтных грошай, іншыя сумняваюцца, што такое рашэнне ўвогуле павышае бяспеку. У ДАІШа патлумачылі, што праекцыйныя пераходы – гэта эксперымент, які павінен зрабіць зебру больш прыкметнай у цёмны час. Гэткія сістэмы працуюць не толькі ў Маладзечні, але і ў Берасцейскай вобласці. Гэтым летам мы атрымліваем паведамленні ад жыхароў розных гарадоў Беларусі, дзе актуальная асноўная праблема з вадой. Вось, напрыклад, жыхарам Салігорску давядзецца яшчэ даўжэй абыходзіцца без гарачай вады. Ведаеце, колькі яшчэ? Месяц.
Камунальныя службы зноўку перанеслі тэрміны яе аднаўлення, спаслаўшыся на новыя дэфекты ў цепласетках. Гараджане ж адказваюць, што гэткая гісторыя паўтараецца кожнае лета, а трыванне ўжо сканчаецца. Цяпер гарачую ваду ў дамах, падключаных да ЦЭЦ Беларускалію, абяцаюць вярнуць не раней за 10 ліпеня. Паводле афіцыйнай версіі, падчас выпрабавання выявіліся новыя пашкоджанні, таму рамонт зацягнуўся. У каментарах жыхары масава абураюцца. Людзі пішуць, што ўжо тыднямі ў гэткую спёку вымушаныя мыцца ў тазіках, а пераносы тэрмінаў сталіся штогадовую з'яваю. Частка карыстальнікаў пагаджаецца, што сеткі трэба рамантаваць, але галоўная прэтэнзія заўсёднае затрыманне і адсутнасць зразумелых тлумачэнняў. Такія скаргі, а таксама незадаволенасць якасцю вады гэтым летам гучаць таксама і ў Берасці, і ў Баранавічах. Так, на гэтым ставім кропку ў нашым сённяшнім эфіры. Дзякуем спадарству за вашу увагу. Для вас працавалі каментары. Для вас працавалі я, Валер Руселік, мой цудоўны і маўклівы калега Алеся Залеўскі. Зычым спадарству удалага вечара, да наступных сустрэч на беларускім Белсаце. Пакуль.